44 біженці з України на дадзены момант скарысталіся дапамогай Гродзенскай абласной арганізацыі Чырвонага крыжа. Большасць вымушаных мігрантаў – гэта жанчыны з дзецьмі. Як падкрэслівае кіраўніцтва Чырвонага крыжа, у Беларусі наладжана сістэма па садзейнічанні грамадзянам Украіны, якія прыбываюць у нашу краіну. Усім, хто звярнуўся, арганізацыя аказала гуманітарную дапамогу і падтрымку, у тым ліку рэчамі і прадуктамі. С самого начала обращения в нашу организацию мы оказываем мигрантам поддержку в виде продуктов питания, средств гигиены, одежды необходимой. Ну, это на первоначальном этапе. В последующем, когда они уже получают пристанище, если это необходимо, и даже трудоустройство, мы помогаем в бытовых каких-то вещах. Это постельные принадлежности, одеяло, подушки. Па словах супрацоўнікаў Чырвонага крыжа, многія з вымушаных мігрантаў псіхалагічна траўміраваныя, таму пры неабходнасці ім аказваецца псіхасацыяльная падтрымка або кансультацыя профільнага спецыяліста. Найчасцей бежанцы з Украіны застаюцца ў Гродні на пару дзён, каб прайсці афармленне неабходных дакументаў і выязджаюць з Беларусі. Ёсць і тыя, хто вырашае застацца. Четверо семей на территории города Гродно получили на настоящий момент возможность проживания, потому что у них нет родственников, нет возможности в Гродно как-то закрепиться самостоятельно, поэтому государственные органы оказали им такую поддержку. На данный момент Белорусский Красный Крест принимает поддержку от населения и организован сбор средств для помощи мигрантам из Украины. Вся информация о том, как можно через ЕРИП перечислить средства на эти цели, есть на сайте Белорусского Красного Креста для Гродно. Области код благотворительной акции 4000. На дадзены момант па дапамогу ў Гродзенскі абласны чырвоны крыж звярнуліся 16 дзяцей, 18 жанчын і 10 мужчын. Для кожнага было арганізавана поўнае суправаджэнне з першай гадзіны прыбывання да выезду або пры жаданні да ўладкавання ў рэгіёне. Валанцёры працягваюць сачыць за развіццём сітуацыі і дапамагаюць усім, хто жыве ў патрэбе, дадалі ў абласной арганізацыі. Продуктовые наборы, которые у нас остались и были закуплены для мигрантов, проживающих в ТЛЦ, мы согласовали с донором их перемещение в Гомельскую область, потому что там поток мигрантов из Украины существенный, и Белорусский Красный Крест встречает их непосредственно на границе, поэтому детские наборы, включающие молоко, фруктовые смеси, отправлены в Гомельскую область.